Наступны святочны візіт да танкіста. Сергей Філімонаў уступіў у Чырвоную армію ў 1943-м. Пасля засваення прафесіі механіка-вадзіцеля пайшоў на фронт. Удзельнічаў у аперацыі «Баграцыён» і акружэнні нямецкай групоўкі ў Прыбалтыцы. Ветэран захапляецца чытаннем, а таму ў падарунак ад старшыні аблвыканкама Івана Крупко серыя кніг аб вызваленні Гомеля. Лучший подарок для него – это книга. Новая, интересная. Единственное, что, конечно, он любит историю про войну, про вот то время, когда он был молодым, жил, когда он был современником событий. Каждый праздник, каждый маленький праздник всегда приходят, всегда поздравляют лично. И химзавод очень большое внимание каждый раз проявляет. И Белая Русь внимание проявляет. Школьники тоже постоянно. Никогда нельзя забывать, какой ценой нам далась эта победа. И новое поколение не должно забыть, за что сражались наши деды и прадеды. День Победы – это тот праздник, который нужно пронести через века, через поколения, через столетия. У гонар 81-й гадавіны Вялікай перамогі перад домам франтавіка правялі рэпетыцыю святочнага парада. Прадстаўнікі ўлады і моладзь падзякавалі ветэрану за мірнае неба. Памятае фронтавыя вершы, даглядае градкі і захапляецца маляваннем. За плячыма жыццярадаснага Аляксея Галавацкага цэлы век і адна вялікая перамога. Яшчэ школьнікам ён уступіў у партызаны, працягнуў баявы шлях кулямётчыкам і дайшоў да самага Берліна. Сёння ветэран з энтузіязмам рыхтуецца да параду і стоячы сустракае журналістаў. Расписался я в Берлине 2 мая, пошли дальше до Эльбы. 9 мая я встречал на Эльбе. Но поскольку я уже молодой, 5 лет пришлось служить в Германии, в группе оккупационных войск в Германии, где образовался 17 июля 50 года. Надо было поставить на свое место, обучить ребят на свое место, потому что шла холодная война, было тяжело, очень тяжело. Будьте достойны этой поколения, этой победы. Будьте достойны. У двары дома ветэрану падрыхтавалі сюрпрыз. Пад рэпертуар ваенных гадоў школьнікі і ліцэісты правялі парад і спелі «Кацюшу». Букеты, шчырыя словы падзякі ў адрас пераможца ад памочніка прэзідэнта інспектара па Гомельскай вобласці Руслана Пархамовіча. Разрешите вас поздравить. Працаўніка тылу Васіля Федарэнку наведаў старшыня гарвыканкама Уладзімір Прывалаў. Разам з мэрам прысутныя праспявалі самую урачыстую са святочных кампазіцый пад назвай «Дзень перамогі». Праздник это очень большой. Перестала, как говорят, проливаться кровь. Это большая победа, как говорят, всего народа. Я молодежи пожелаю сначала крепкого здоровья, любить родину и защищать ее. Для ветэранаў лічбы ў паспарце не перашкода. Яны сустракаюць свята ў страі і ў выдатным настроі. Галоўны сакрэт даўгалецця гомельскіх герояў у невычэрпным аптымізме і жывой памяці аб вялікім подзвігу, якую яны захоўваюць ужо больш за стагоддзе. Алеся Федарцова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».